У падарожжа можна адпраўляцца пешшу, можна на чоўні, можна ў падарожжа адпраўляцца на ровары, а лепш за ўсё на Hyundai. І цяпер у падарожжы мы будзем адпраўляцца з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі? А па дарозе слухаем сваё. На вуснах мёд, у сэрцы лёд, ну вось табе і Новы год. Зусім не весела, але гаворыш ты, спрабуй яшчэ. Спрабуй яшчэ, спрабуй яшчэ. Гаворыш ты сама сабе, суцяшаеш сама сябе. Снег ляжыць не растае, яго не робіцца менш. Шаноўнаму панству добрага дня! Вось гэтая вёсачка у далінцы мае чыста такую зімовую назову, завецца на Леднікі. Ну, а знаходзіцца гэтая вёсачка у Дзяржынскім раёне Мінскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Ну, адкуль такая назова вёскі? Ну, я не думаю, шаноўнае панства, што гэта назова яшчэ захавалася з-за ледніковага перыяду. Хаця пад гэтым небам, самі разумееце, усялякае здараецца. Вось зараз, шаноўнае панства, ідзе глобальнае пацяпленне і леднікі ўскрозь растаюць. Дык вось нашыя беларускія леднікі стабільныя. Яны вытрымліваюць любое надвор'е. Ну, на маю думку, шаноўнае панства, назова гэтая леднікі магла пайсці, ну, вось ад паграбоў такіх, ну, склепаў, якія называлі, бывала, леднікамі. Калісьці ж, вось, шаноўнае панства, халадзільнікаў не было, і таму рабілі такія вось будыненькі, мураваныя, альбо драўляныя, унізе з паглыбленнем. Ну, і наразалі ўзімку на азёрах, на рэчках лёд, закладалі лёдам, засыпалі пірсай ці мохам закладвалі, ну, і улетку захоўвалі прадукты розныя, ну, рыбу, напрыклад. Ну, і вось такія паграбы звалі леднік, лёднік, лядоўня, лядоўнік ці лядніца. Па ўсім, відаць, шаноўнае панства, калісьці вось тут было шмат пагрэбоў панскіх, ну, дзе яснавяльможныя захоўвалі харчаванне, ну, каб жыць з прысмакамі. Ну, відаць, адсюль пайшла назова вёскі Леднікі. Ну, і гэтая вёска Леднікі, вядома, шаноўнае панства, яшчэ аж з другой паловы 16 стагоддзя. Тады вось тут налічвалася ўжо аж 29 дымоў. Вось. І гэта было сяло Мінскага павета, Мінскага воеводства, Вялікае княства Літоўскага. Самая першая ўзгадка, шаноўнае панства, пра гэтую вёску Леднікі адносіцца да 1588 года. І менавіта ў гэтым 1588 годзе у нашай старажытнай сталіцы Вільні выйшаў з друку трэці статут Вялікага княства Літоўскага. І статут гэты быў надрукаваны на старабеларускай мове, якая была адзіная дзяржаўная мова усяго Вялікага княства Літоўскага.
І вось у статут 1588 года, шановне панство, увайшлі нормы дзяржаўнага канстытуцыйнага права. І можна сказаць, што на тыя часы ні ў адной еўрапейскай тагачаснай дзяржавы у заканадаўчай практыцы такога яшчэ не было. Так што у нас, у беларусаў, у 16 стагоддзі была, можна сказаць, першая у тагачаснай Еўропе канстытуцыя. У 16 стагоддзі, шановнае панство, наша краіна, Вялікае княства Літоўскае, была еўрапейская дэмакратычная дзяржава са сваёй канстытуцыяй. І вось гэты статут 1588 года дзейнічаў вось у нас яшчэ і доўга пасля таго, як нас вось гвалтам далучылі да іншай дзяржавы. Вось, напрыклад, тут на Меншыне статут 1588 года дзейнічаў аж до 1840 года. А там вы і самі добра ведаеце, што ўжо адбывалася. Дык вось у 1588 годзе, калі ў свет выйшаў трэці статут Вялікага княства Літоўскага, вось гэтая вёска Леднікі уваходзіла ў склад маёнтка Койданава. І належаў гэты маёнтак тады нашым магнатам Радзівілам. І Радзівілы тут у Ледніках кіравалі аж до 19 стагоддзя. А ў сярэдзіне 19 стагоддзя тут ужо было дзве сям'і, якія кіравалі Леднікамі. Гэта Агінскі і Шышковы. А пад канец 19 стагоддзя фальварак Леднікі быў уласнасцю шляхцічаў стрымінскіх, герба Стрэмя. Лічыцца вось, што стрымінскія паходзяць з Галіцыі, а родапачынальнікам стрымінскіх быў такі Якуб Стрэмя. Ён быў дарадцам пры Ягайле. І займаўся яшчэ місіянерскай дзейнасцю вось пад канец 14 на пачатку 15 стагоддзя. Якуб Стрэмя ахрышчваў у каталіцкую веру апошніх язычнікаў у Еўропе. Вось тут у нас у Вялікім княстве Літоўскім. А пад канец 19 стагоддзя вось ягоны нашчадак Максімільян Бенедыкт Стрымінскі вось кіраваў тут у Ледніках. Снег асцярожна складае неба на горад настылы. Гэта зіма маладая дзеліць сваю чысціню. Быць адмыслова шляхетным снежань яна попрасіла. Снежань дамовіўся з ветрам, ветер пакуль што заснуў. Максімільян Стрымінскі быў у шлюбе з Евай Алехновіч. Яны вянчаліся ў мінскім кафедральным касцёле. Жылі таксама ў Мінску, у драўляным аднапавярховым дамку. А пад Мінскам вось у іх было 3 фальваркі. Гэта Рудоты, Абродкі і Леднікі. Дарэчы, Леднікі – гэта адзіны з фальваркаў, які захаваўся па сённяшні дзень. Дык вось у Максімільяна і Евы у Мінску нарадзілася 3 дзетак. Гэта Уладзіслаў, Яніна і Валер'ян. І іх першынец Уладзіслаў, якога яны вось дома заўсёды звалі так чыста па-беларуску Уладзя, стаў знакамітым, сусветна вядомым мастаком-авангардыстам. Уладзіслаў Стрымінскі нарадзіўся 21 лістапада 1893 года ў Мінску. І, як пішуць ягоныя біёграфы, дзяцінства ўладзі праходзіла ў Мінску і пад Мінскам у фальварках. Значыць, тут вось дзяцінства праходзіла ў Ледніках, дзе ён разам вось з вясковымі хлапчукамі бегаў вось па вуліцы, тут па вёсцы, гуляў у розныя дзіцячыя гульні і размаўляў з імі па-беларуску. І вось кажу, што калі Уладзіслаў Стрымінскі ўжо жыў у Польшчы, у Лодзі, і калі хто прыязджаў да яго з Беларусі, то ён з радасцю сустракаў гэта чалавека і пераходзіў на беларускую мову.
Бацька Уладзіслава Стрымінскага, Максімільян, быў прафесійны вайсковец. Ён удзельнічаў у руска-турэцкай вайне, дзе атрымаў шмат узнагарод розных. Ну і сына, канешне, ён рыхтаваў да вайсковай кар'еры. І вось у дзяцінстве ён яго вучыў вось тут у вёсцы ездзіць на кані, вось браў з сабой на паляванне, вучыў страляць. І калі Уладзіславу споўнілася 11 гадоў, бацька аддаў яго вучыцца ў маскоўскі кадэцкі корпус. Ну а пасля Уладзіслаў Стрымінскі паступіў у петербургскае вышэйшае ваеннае інжынернае вучылішча, якое скончыў у 1914 годзе. І ў тым жа 1914 годзе пачалася Першая сусветная вайна, і малады афіцэр Уладзіслаў Стрымінскі пайшоў на фронт. І вось на вайне ён быў цяжка паранены, і пазней яму ампутавалі левую руку і правую нагу. І вось ён застаўся з адной рукой і з адной нагой. І ў яго скончыўся шлях вайскоўца, і пачаўся тады шлях мастака. Вось недарма кажуць, што калі Бог у чалавека нешта адно забірае, то надзяляе яго іншым нечым, новым. І вось у Уладзіслава Стрымінска адкрыўся дар мастака. І нядаўна толькі з'явіўшыся вось у творчым асяродку, ён ужо стаў вядомым, ён стаў прафесійным творцам. Кажуць, што калі ён ляжаў вось паранены ў шпіталі ў маскоўскім, то там ён пазнаёміўся з сястрой міласэрнасці Кацярынай Кобра. І вось яна тады вучылася на скульптара, і кажуць, што гэта дзякуючы менавіта ёй ён і захапіўся вось менавіта авангардным мастацтвам. Уладзіслаў Стрымінскі, Кацярына Кобра пазней узялі шлюб, і ў іх нарадзілася дачка, якую Уладзіслаў Стрымінскі назваў у гонар свайго далёкага продка Якуба Стрэмя. Ён назваў дачку Якубіна. Ну, але Якубіна, вырасшы, ўсё ж такі памяняла імя і стала звацца Ніка Стрымінская. І вось Ніка Стрымінская напісала пра сваіх знакамітых бацькоў кнігу «Каханне, мастацтва і нянавісць». А польскі кінарэжысёр Анджэй Вайда пра Уладзіслава Стрымінска зняў мастацкую кінастужку «Паслявобразы». У 1919 годзе Уладзіслаў Стрымінскі, натхнёны творчымі ідэямі, вяртаецца ў свой родны горад Мінск, дзе працуе ў аддзеле выяўленчага мастацтва. Ён займаецца авангардным афармленнем Мінска. Пазней яго запрашаюць у Смаленск, і там ён разам са сваёй жонкай Кацярынай Кобра ствараюць філію у Навіса, якім кіраваў у Віцебску Казімір Малевіч, з якім яны добра былі знаёмыя. У 1923 годзе Уладзіслаў Стрымінскі жыў у Вілейцы. Ён выкладаў малюнак у мясцовай гімназіі. Пасля з'ехаў у Польшчу, а калі пачалася Другая сусветная вайна, то ён у 1940 годзе зноў вярнуўся ў Вілейку разам з сям'ёю. Там жыў тады яго брат Валер'ян. І вось, будучы ў Вілейцы, ён стварыў цыкл графічных малюнкаў пад назвай «Заходняя Беларусь». Уладзіслаў Стрымінскі ў 1931 годзе, вось жывучы і працуючы у Лодзі ў Польшчы, быў ініцыятарам стварэння там галерэі сучаснага мастацтва. І на сённяшні дзень гэта мастацкі музей, дзе захоўваецца адна з лепшых калекцый еўрапейскага авангарда. Уладзіслаў Стрымінскі быў шматгранным такім мастаком. Ён займаўся жывапісам, скульптурай, афармляў кнігі і пісаў кнігі. І ягоная кніга вось «Новае бачанне», якая выйшла ўжо пасля ягонай смерці, на сённяшні дзень з'яўляецца адным з найважнейшых твораў сучаснага мастацтва. Уладзіслаў Стрымінскі лічыцца заснавальнікам унізму. Ён напісаў кнігу «Унізм у жывапісе». І пасля Другой сусветнай вайны Уладзіслаў Стрымінскі разам з сям'ёю жыў у Лодзі, у Польшчы, дзе выкладаў у вышэйшай мастацкай школе, прапагандуючы авангардызм.
Але вось камуністам, якія тады былі пры ўладзе, такое мастацтва не падабалася. Яны любілі соцрэалізм і прапагандавалі сваё мастацтва. Ну і таму Уладзіслава Стрэмінскага яны звольнілі з працы і выключылі з Саюза польскіх мастакоў. Уладзіслаў Стрэмінскі памёр 26 снежня 1952 года, на год перажыўшы сваю жонку Кацярыну. І вось на сённяшні дзень творчасць Уладзіслава Стрэмінскай, Кацярыны Кобра прызнаная і шырока вядомая ва ўсім свеце. У 1990-е гады Ніка Стрэмінская наведала Беларусь і сказала, што вось якое шчасце дакрануцца да зямлі, па якой твой бацька бегаў хлопчыкам. Вось добра, калі дзеці цікавяцца справай бацькоў і мараць дакрануцца да той зямлі, па якой іхнія бацькі бегалі дзецьмі. Поспехаў, шаноўнае гаспадарства, ўсё самае найлепшае. Да пабачэння!